В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. 9 жнівня у костьоле успомин святой Тересы Бенедикты от крыжа, мученицы Другой Всесветной войны. И Евангелие на этот день паводле Матвея. Иисус рассказал своим учням такую приповесть. Владарство небесное будет подобное до 10 паннов, якія, узявши свои светочи, вышли насустрач жениху. 5 из них были неразумные, а 5 мудрые. Неразумные, узявши свои светочи, не взяли с собою аллею. Мудрые ж разом со светочами своими взяли аллей у посудины. Коли жених спозднился, то задрамали все и поснули. А сред ночи узнялся крик: «Вось жених, выходьте ему насустрач». Тады устали все панны гэтыя и привели у порядок свои светочи. Неразумные ж сказали мудрым: «Дайте нам вашего аллею, бо наши светочи гаснуть». А мудрые отказали: «Каб хапила и нам, и вам, пойдите лепш до тых, кто продае, и купите себе». Коли ж яны пайшлі купляць, прыйшоў жаніх, і тыя, што былі падрыхтаваныя, увайшлі з ім на вяселле. І зачыніліся дзверы. Пасля прыйшлі і астатнія панны, ды кажуць: «Пане, пане, адчыні нам». А ён адказаў ім: «Сапраўды кажу вам, не ведаю вас. Таму чувайце, бо не ведаеце ні дня, ні гадзіны». Дзевятага жніўня, у дзень, калі ў Беларусі пачалася барацьба за справядлівасць, за праўду, мы ўспамінаем святую Тэрэзу Бенедикту ад крыжа, апякунку Еўропы. Гэта была мудрая і поўная веры панна, якая ў змрочныя дыктатарскія часы у 1942 годзе, калі над усім светам вісела вялікая цемра таталітарызму, як фашыстоўскага, так і камуністычнага, аддала сваё жыццё ў лагеры смерці Аўшвіц-Біркенау. У той час без надзеі мела надзею на пана, на нашага Бога, і моцна верым, што ўвайшла з Хрыстом жаніхом у радасць і святло валадарства Божага. І сёння, калі над нашай краінаю навісла вялікая цемра падману, пераследу, гвалту, мейме надзею, што гэтае святло, можа кволае святло надзеі, не згасне. Не згасне перадусім у нашых сэрцах, не згасне у нашых перакананнях, у нашым штодзённым абыходжанні адзін з другім. Што тыя, хто аддаў жыццё за свабоду Беларусі, атрымаюць вечную ўзнагароду, што іх смерць не была дарэмна.
што як і тады ў 40-х гадах у Еўропе фашызм не пераможа. Так і на Беларусі урэшце пераможа не цемра падману, а дабро і справядлівасць. Моцна верым, калі закончыцца ўсё, застанецца толькі любоў. Святая Тэрэса Бенедыкта ад крыжа. Ты, што загінула ад рукі таталітарызму, дыктатуры, абараняй нас, заступіся. Будзь прыкладам стойкасці у веры, у перакананнях. Будзь заступніцай для тых, хто церпіць, хто прыгнечаны. Выпраси ласку вечнага жыцця для тых, хто адышоў, змагаючыся.